Адміністрація Дональда Трампа паведаміла пра часовую затрымку ў перамовах з Александром Лукашенком наконт вызвалення беларускіх палітвязняў. Пра гэта агенцтву Reuters заявіла лідарка беларускіх дэмакратычных сілаў Святлана Ціханаўская. Паводле Ціханаўскай, амерыканскі бок папярэдзіў, што наступнае вызваленне, цытата, адкладзенае на некаторы час. Прычыну затрымкі палітык раскрываць не стала, аднак запэўніла, што сітуацыя пад кантролем, ведаючы прычыну, я не хвалююся, гэта не канец працэсу, заявіла она. Падставою для аптымізму застаюцца і словы спецпрадстаўніка ЗША ў справах Беларусі Джона Кола, які заклікаў беларусаў захоўваць надзею, паабяцаўшы, што Вашынгтон яшчэ не скончыў сваёй працы. Дзякуючы перамовам з удзелам амерыканскай адміністрацыі ўдалося вызваліць больш за 400 палітвязняў. Паводле праваабаронцаў вясны у турме застаюцца каля 880 зняволеных паводле палітычных матываў, больш за 170 з іх асабліва ўразлівыя праз узрост, хваробу або суворыя ўмовы ўтрымання. І да нашага эфіру далучыўся Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаем вас. Вітаем. Добрый вечер, вітаю вас. Ну што ж, у інтэрв'ю Reuters Святлана Ціханаўская заявіла, што яна ведае пра прычыну затрымкі дыялогу Вашынгтону з Лукашэнкам і не хвалюецца. Ці ведаеце вы гэтую прычыну? Ну, я думаю, ад таго, што ведаем і не ведаем, мы ўсё роўна, на жаль, не зможам гэта агучыць. Давайте просто зразумеем адно, што сам спадар Коул, спецпрадстаўнік прэзідэнта Трампа, анансаваў свой візіт у маі месяцы ў Беларусь. На жаль, гэты візіт не адбыўся. Адбылася паездка пастора Грэма, які зладзіў вялікае мерапрыемства для пратэстанцаў. Я думаю, што гэта таксама быў узаемны крок у рамках двухбаковых дамоўленасцей. Пазней ужо спадар Коул сказаў, што сам жа праінфармаваў тым, што гэты візіт пераносіцца на пазнейшы тэрмін, але мы дакладна ведаем, што праца працягваецца і працэс па вызваленні палітзняволеных не спыняецца, таму будзем мець надзею, што будуць гэтыя зняволеныя выходзіць на волю і будуць вынікі бліжэйшым часам. Але ці гэта Лукашенко паставіў на паўзу перамовы, ці ён не атрымаў тое, што хацеў? Можа быць, вы так агулам можаце акрэсліць прычыну? Я разумею, што гэта вельмі складаная перамоўная сітуацыя, таму што Лукашенко гандлюе ў прамым эфіры людзьмі. Ён гандлюе беларусамі і беларускімі, таксама замежнымі грамадзянамі, якія знаходзяцца за кратамі. Мы ведаем, што і грамадзяне Украіны, і Літвы, і іншых краін таксама знаходзіліся і працягваюць знаходзіцца за кратамі. І тут Лукашенко хоча выгандліваць максімум. З аднаго боку, ён разумее, што нават і саступкі, якія зроблены Злучанымі Штатамі Амерыкі, яго не задавальняюць, бо сітуацыя эканамічная ў краіне вельмі цяжкая. Яна не паляпшаецца, яна даволі дрэнная, стагнацыя ў эканоміцы, яму трэба хутчэй дасягаць эканамічных вынікаў. Я думаю, што амерыканцы таксама разумеюць, з кім яны вядуць перамовы. Калісьці я меў такую камунікацыю, сказалі, што мы вельмі прагматычна ацэньваем перамоўшчыка з боку Мінска, ведаем хто, што, як раней ён праводзіў палітыку, як праводзіць зараз. Я думаю, вялікая праблема, якая сёння ёсць таксама і для амерыканцаў, ну, гэта маё прыпушчэнне, але я з кантактаў разумею, што яны гэта пацвярджаюць, тое, што Лукашенко вызваляе палітзняволеных і адначасова палітзняволенымі прызнаюцца новыя чарговыя беларусы і беларускі. І гэты працэс проста, ну, выглядае пакуль яшчэ як канвеер. Мы ўдзячны амерыканскаму боку і заўсёды будзем выказваць словы павагі і ўдзячнасці за тую працу, за якую яны ўзяліся, але ўсё ж такі з вами бачым таксама, што і Лукашенко тут проста набірае новых закладнікаў. Ці гэта значыць, што сітуацыя фактычна будзе праходзіць па колу, пакуль спадар Кол прыедзе ў Беларусь, колькасць палітычных зняволеных зноў узрасце да першапачатковай лічбы 1500–2000 чалавек? Ну, можа, не такімі тэмпамі, ўсё ж такі зараз прымаецца такі падыход, часта атрымліваюць хімію тых, каго затрымліваюць у Беларусі, а не прысуды ў турмах, хаця мы чытаем з вами, конечно, і практычна кожны дзень і пра новыя прысуды. Тут ужо пытанне прызнання іх или не прызнання палітзняволенымі, колькі разумею практыку праваабарончых арганізацый, яны іх не прызнаюць. Я, можа, хацеў бы быць аптымістам і хацеў бы, каб адбылося вялікае звальненне да
юбілея Злучаных Штатаў Амерыкі, які будуць адзначаць ЗША 4 ліпеня, гэта 250 гадоў з моманту заснавання Злучаных Штатаў Амерыкі. Я думаю, амерыканскому боку было бы вельмі важна, каб да гэтага дня выйшла вялікая група палітзняволеных, перадусім жанчын. Бо таксама мы разумеем, і амерыканскі бок гэта улічвае, наколькі мы можам здагадвацца ў сваіх перамовах, што Лукашенко абвясціў гэты год годам жанчын. Так што лагічна было б, каб наступным разам выйшлі усе жанчыны. Лепш, каб усе палітзняволеныя, але хаця бы гэта тыя жанчыны, якія зараз знаходзяцца за кратамі. Некаторыя аналітыкі казалі, што Лукашэнку магло раззлаваць тое, што пытанне транзіту беларускага калію гэтак і не ўдалося вырашыць, і нават Вашынгтон спрабаваў націснуць на Літву і еўразвяз, каб паспрыяць вырашэнню гэтага пытання. Ці каманда Святланы Ціхановскай, каманда НАУ таксама на сувязі з уладамі Літвы ў гэтым пытанні, і што вы можаце сказаць, дзе ёсць тыя чырвоныя лініі, за якія дэмакратычныя сілы не дазволяць пайсці ў пытаннях дамоўленасцяў аб вызваленні палітвязняў? Як прадстаўнік у кабінеце адказваю за санкцыйную палітыку, таксама як член Коордынацыйнай рады з'яўляецца дэлегатам парламенцкай асамблеі Рады Европы, і мы пастаянна знаходзімся ў кантакце і з Літвой, і з Украінай, і з Польшай. Дарэчы, я падымаў гэтае пытанне падчас сустрэчы з Андрэем Сібігам, міністрам замежных спраў, і прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім, пытаўся, ці Украіна пойдзе на саступкі, і пачуў адназначны адказ з боку прэзідэнта Украіны: не, катэгарычна не, таму што гэта створыць дадатковыя магчымасці для Расійскай Федэрацыі прадаваць гэтымі каналамі калійны ўгнаенні расійскія, і гэта павялічыць даходы Расійскай Федэрацыі. Дарэчы, і даходы рэжыму, які выкарыстоўвае гэтыя сродкі на рэпрэсіі. Я сустракаўся з кіраўніком парламента Літвы Алекасам, з міністрам юстыцыі, з дырэктарам дэпартамента МЗС Літвы, у прэм'ер-міністра, у прэзідэнта Літвы, і там я таксама пачуў адназначную пазіцыю: не, Літва не пойдзе на саступкі. Дарэчы, з парламентарыямі ад Літвы ў парламенцкай асамблеі Рады Европы вось мы на гэтым тыдні таксама вялі кансультацыі на гэты год, і я спадзяюся, што будзем рабіць крокі і на у міжпарламенцкіх структурах, дзе і прадстаўлена Коордынацыйная рада. Тут Лукашенко павінен зразумець, што для нас важнейшай справай з'яўляецца вызваленне людзей. І я веру ў тое, я перакананы ў тое, што амерыканцам хопіць сілаў, сродкаў, метадаў нестандартнай дыпламатыі, каб дасягнуць этой мэты. А ў еўрапейцаў ёсць таксама просьба з нашага боку, каб яны адвакатавалі і дабіваліся рэальных, а не касметычных зменаў у Беларусі, бо інакш падставы, якія створаны ў заканадаўстве лукашэнкаўскага рэжыму, будуць прыводзіць да паўтарэння сітуацыі. Людзі будуць выходзіць, а чарговыя будуць уваходзіць у турмы. У Беларусі не будзе палітычных партый, не будзе незалежных СМІ, ніхто не будзе рэабілітаваны. Дэпартавана з краіны 600 000 мінімум чалавек, і у нас няма права вярнуцца на радзіму, канфіскацыя маёмасці, пераслед блізкіх. Я магу працягваць і працягваць. З гэтым мы таксама забыцца не маем права. І вось тут з Брусэля мы ведзем такія перамовы. Я ставіў гэтае пытанне, дарэчы, у Страсбургу на паседжанні палітычнага камітэта спадару Салівану, спецыяльнаму пасланніку Еўрапейскай камісіі па санкцыях. І у Еўрапейскага саюза захоўваецца строгая пазіцыя. Да лютага, канца лютага 2027 года ніякіх тут зменаў не плануецца. Усё залежыць ад Лукашэнкі. Вы маеце рацыю, што рэпрэсіі не спыняюцца, і колькасць палітвязняў павялічваецца, набіраюцца новыя закладнікі, але таксама, калі ўсё ж такі нестандарты дыпламаты ў Вашынгтону не будзе ставаць і працэс перамоўны будзе зацягвацца, ці ёсць у дэмакратычных сілаў тады план Б, як паспрыяць вызваленню людзей? Яшчэ раз, я веру ў тое, што ў амерыканцаў дастаткова магчымасць. Давайте паглядзім, што адбылося ў Венесуэле, у Каракасе. Давайте паглядзім, як амерыканцы ведуць сябе з Кубай. У Іране, можа, там па-рознаму іх атрымліваецца. Таму давайте ўсё ж такі глядзець больш шырока на праблему сітуацыі правоў чалавека ў Беларусі. Яшчэ раз кажу, тут няма сумненняў, і гэта не падлягае ніякай дыскусіі. Вызваленне людзей з'яўляецца прыярытэтам, і гэтым займаюцца Злучаныя Штаты Амерыкі. Еўрапейскі саюз мы просім, каб ён дабіваўся, выкарыстоўваючы залатую санкцыйную акцыю. Гэта як мінімум 14 санкцыйных пакетаў супраць рэжыму і 20 санкцыйных пакетаў супраць Расіі, дзе таксама ўпісаны адпаведныя сектары эканомікі Беларусі і кампаній, каб гэта выкарыстоўвалася для рэальных, а не касметычных змен. Ёсць яшчэ адна тэма, якую б мы хацелі абмеркаваць. Еўразвяз рыхтуе новы 21-й пакет санкцыяў, што кардынальна змяняе падыход да ўдзельнікаў расійскай агрэсіі і канчаткова перакрывае
эканамічны кісларод шэрым схемам, прынамсі хацелася б так думаць. Сёння кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен прэзентавала дакумент, які мае беспрэцэдэнтныя і вельмі канкрэтныя мэты. Давайте паслухаем, пра што гаворка. Брюссель прапануе ўвесці поўную забарону на ўезд у краіны еўразвязу для асобаў, якія служылі ў расійскім войску з пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну, або тым, хто браў удзел у вайне. Не менш сур'ёзны удар чакае і афіцыйны Менск, які таксама ўключаны ў гэты антываенны пакет. Еўракамісія прапануе цалкам зараўняць гандлёвыя абмежаванні супраць Беларусі з захадамі, што ўжо дзеюць супраць Расіі. Дагэтуль розніца ў санкцыйных рэжымах дазваляла выкарыстоўваць беларускую юрысдыкцыю і лагістыку як транзітны калідор для паставак забароненых тавараў у Расію. Цяпер еўразвяз мае намер сінхранізаваць абмежаванні і цалкам зліквідаваць гэтую шчыліну. Да таго ж абмежаванні закрануць захады супраць расійскай энергетыкі, банкаў, гандлёвых кампаніяў і кампаніяў, звязаных з рыбнай лоўляй. Каб новыя правілы набылі законную моц, 21 пакет мусіць прайсці працэдуру аднагалоснага зацверджання ўсімі дзяржавамі-чальцамі еўразвязу. Ну, вось адна з такіх новых прапановаў – это увесці забарону на ўезд у еўразвяз для асобаў, якія бралі ўдзел у вайне на баку Расіі ва ўкраіне. Як вы думаеце, як это можа паўплываць на тых, хто служыў па кантракце, хто, можа быць, далучаўся да прыватных вайсковых кампаніяў, у тым ліку беларусы, якія такім чынам ваявалі на баку Расіі або збіраюцца, ці можа гэта паўстрымаць далучацца людзей да вайны? Комментуючи проект санкцыйнага пакета, я хочу сказать, что вельмі важно, что Европейский Союз падтрымлівае гэтую позицию гармонизации санкций. Это значит увядзенне аднолькавых сектаральных санкций, як у адносінах России, так и режиму Лукашэнкі, каб не ствараць дзіркі для абыходу, и что синхронно прымаюцца гэтыя рашэнні. Гэта адначасова. То есть тут розніца паняццяў. Журналист выкарыстаў слово синхронизация, тут все ж таки больш важная гармонизация, уже пазней адначасовае прыняцце новых санкцыйных пакетаў. Гэта б'е по режиму, и он таму и як бы стукаецца ў дзверы Брюсселя. Што тычыцца военных, по той інфармацыі, якую мы атрымалі ад украінскага боку падчас сустрэчы ў коордынацыйным штабе па пытаннях военнапалонных, 2871 грамадзянін Беларусі па дадзеных вайсковай выведкі Украіны падпісаў кантракты з узброенымі сіламі Расійскай Федэрацыі. Гэта беспрэцэдэнтна, і гэта, конечно, павінна на гэта быць наша абсалютная рэакцыя. 440 чалавек з іх ужо загінула. Усіх іх у большасці накіроўваюць на мясныя штурмы. Мы мелі таксама сустрэчу з 3 военнапалоннымі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Украіны, якія сказалі, што яны з Гомельскай вобласці і што цынічна яны пайшлі падпісваць кантракт толькі таму, што грошай захацелася. Значыць, гэта пацвярджае, якая эканамічная сітуацыя ў Гомельскай вобласці, калі людзі ідуць ваяваць за грошы. Да? Важна праводзіць гэтую кампанію і тлумачыць, што не толькі пытанне будзе ў забароне на ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага Союза, перадусім вы там можете загінуць. Галоўнае, ніколі з Украіны у нас не было ніякіх праблем у адносінах. У нас заўсёды былі добрыя і цёплыя адносіны паміж беларускім і украінскім народам. Дарэчы, коордынацыйны штаб ужо накіраваў мне ліст з прапановай сумесных інфармацыйных кампаній, напрыклад, такіх як Stop Russian Recruiting, калі набіраюць у войска замежных грамадзян, у тым ліку грамадзян Беларусі. Яшчэ важны момант. Адзін з гэтых грамадзян Беларусі сказаў, што ён прайшоў праз ваенкамат беларускі і паехаў у Расію падпісваць кантракт. Ён не ўдакладніў, дапамагаў ли яму ваенкамат, але ваенкамат быў паінфармаваны. Таму і міністр Хрэнін, і начальнік генеральнага штаба узброеных сіл Лукашэнкі Муравейка павінны разумець, што яны фактычна пакрываюць крымінальныя злачынствы, якія з'яўляюцца крымінальнымі, зыходзячы з заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Ну а спісы, зразумела, гэта тэхнічная працэдура. Як былы консул, я скажу, гэтыя спісы украінскі бок перадасць Еўрапейскаму Саюзу. Еўрапейскі Саюз упіша ў свае базы. Яны не атрымаюць візы альбо пры спробе ўехаць іншым чынам на тэрыторыю краін Еўрапейскага Саюза. На ўсё жыццё ў іх будзе такая забарона. Гэта звязана, конечно, і з пытаннямі бяспекі, ну і ўплывам на тое, каб менш, у тым ліку грамадзян Беларусі, падпісвала гэтыя кантракты. Альбо няўжо гэтыя людзі, сапраўды адваяваўшы на тэрыторыі Украіны супраць украінцаў, будуць збірацца потым просто паехаць на закупы ў Вільню ці там у Варшаву на выходныя. Які сэнс ввогуле гэтых забаронаў, калі гэтыя людзі і так не будуць перакрочваць мяжу Еўрапейскага звязу?
Ну, гэта не зусім так. Слухайте, люди думают, что жыццё доўгае. Вось выжыву, на мясной штурм не накіруюсь, не загіну, пройдзе 10-20 гадоў. А можа, я пазней уже мяне выкрасяць з гэтых спісаў, поеду зноў. Зараз трэба даваць усімі магчымымі, даступнымі сродкамі месседжы усім тым, хто падпісвае гэтыя кантракты. Гэта злачынства супраць беларускага народа. Гэта крымінальнае злачынства з пункту гледжання заканадаўства Рэспублікі Беларусь. Гэта і таксама уже злачынства ваеннае, бо гэта акт агрэсіі, удзел у акты агрэсіі. І гэта людзі павінны разумець, што на гэта будуць адпаведныя наступствы. Не ўсіх можна пакараць праз крымінальныя прысуды міжнароднага характару, да? Вырашэнне там у міжнародным крымінальным судзе ці ў спецыяльным трыбунале адказ за агрэсію, які спецыяльна створаны для гэтых пытанняў. Значыць, выкарыстоўваюцца тыя метады, якія ёсць. Адзін з метадаў, то ў тым ліку забарона на ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага Саюза. Можна яго не рабіць, але я лічу, што трэба выкарыстоўваць усе магчымыя даступныя сродкі.